Садзіся, дзеўка, наваз да мяне. Денис, первый куплет на субтоне не надо, но как-нибудь помягче. И мне кажется, что тебе низковато. Спроси, пожалуйста, у Лени, может, еще полтончика? Может, еще полтончика? Да, Спросить? да, Еще да, полтончика, Леня говорит. Сейчас сделаем, секунду. Только ты вот так и пой. Да. А зараз запрашаю ў нашу гасцінную сталічную студыю. Адгэтуль мы будзем выпраўляцца ў самыя розныя куткі краіны з адной мэтаю: наблізіць вясну і дазнацца, якія адметнасці гэтага абраду існуюць у розных рэгіёнах. Разам са мной сёння наш аранжыроўшчык Сяргей Сухамлін і гурт «Давінчы» ў поўным складзе. Яны паспрабуюць на свой манер перайначыць адну з запісаных песень. Для парадку крыху пра гэты дружны калектыў паплечнікаў. Гурт «Давінчы» — праект, створаны ў 2005 годзе. У цяперашні склад уваходзяць кампазітар, гітарыст Леанід Шырын, аўтар тэкстаў, вакаліст Дзяніс Дудзінскі, салістка Кацярына Раецкая. Выконваюць пераважна песні на італьянскай мове. Ну а зараз самы час распачаць па ўсёй краіне вясну гукаць. Найперш скіруемся ў Лебедзева Маладзечанскага раёна. Што цікава, там першым выправіцца на ўзгорак за вёску, ходзяць па хатах з печанымі прысмакамі, частуюць гаспадароў ды клічуць іх з сабою на свята. Заўважнай адметнасцю з'яўляецца рытуал спальвання марэны, пудзіла, якое сімвалізуе сабою ўсё старое, кепскае і благое. Давайте и мы вогнище запалим, и марену спалим, а зей все благое. А каб наши птушечки не змерзли, давайте их каля вогнішча посадим. А радам з імі проса, каб земля ў гэтым годзе радзіла і урожай быў багаты на радасць усім людзям. Паночка, а зелень на рынку продали, 3 копейки взяли. На рынку продали, долго торговали, 3 копейки взяли, дяденьку гуляли. Добрый вечер, щедрый вечер, пустите курей попеть. Пейте. Ай, куры, куры, не пейте рано, святый вечер. Ай, красно, красно, калина в лузе, святый вечер. Дзякуй, дзяўчаткі, ешце бліны. Дзякуй, моя мамка. Хай будзе у цябе і ў доме, і ў хлеве, і ў двары, а прыбытак і ў скаціне, і ў сям'і. Дзякуй вам вялікі. Ешце бліны. Месяц догорає, месяц догорає, люлюшки, люли, месяц догорає. Пан по рынку ходит, паню побужає, люлюшки, люли, паню побужає, люлюшки, люли, паню побужає. Месяц дагарае, лёлюшкі, лёлі, месяц дагарае. Як бачыце, у Клічаве Магілёўскай вобласці вясну клічуць дзеткі. Дарэчы, яны тут адказныя не толькі за гэтую істотную справу. Менавіта тут ашчадна захоўваюць унікальны калядны абрад куры, унесены ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў нашай краіны. Садзіся, дзеўка, навз да мяне. Так, а вот сейчас уже было лучше, мне кажется, сейчас тебе петь легче. Ты только не души сразу, так, спокойненько, полушепотом. Хорошо. Вот эту тональность оставляем, поем. Значит, поем первый куплет, а потом останавливаемся на те строчки, которые идут повторные. Давай, давай, давай. А цяпер давайте пракладзем маршрут у бок Пухавіцкага раёна, а дакладней у колішнюю сядзібу Оштарпаў Дукору. Апроч традыцыйных танцаў і гульняў тут існуе адметны рытуал загавор гушканне на арэлях. Чым вышэй яны ўзляцяць, тым даўжэйшым вырасце ў гэтым годзе лён. Весна зимой сустракается, весна зимой сустракается. Благовещение святое, пошли нам солнце золотое, каб земелька одышла, да весна до нас пришла, каб распустились веточки, каб раскраснелись кветочки. Приди, весна, приди, красна, приди, весна, приди, красна. Ой, мы птушки весновые, 40 вяровок порвали, 40 дошек сломали, 40 узлов развязали. А я колышуся, да и не боюся, коли скинуся, да и не разобьюся. Надокучила зима, теплые валенки. Хочется уже тепла, песен птушек звонки. Ты уже, зимочка, надокучила, снегом, холодом нас замучила. Збирайтеся, молодицы, ды здымайце рукавицы, у ладони бите, весну красну зовите. Поможи нам, Боже, весну гукати. Зароди, Боже, жито колосистые, ядристые. Хоть один колос, да и на весь голос. Хоть одно зерно, да и на все гумно. Весна красна, что ты нам принесла? Гей, гей, что ты нам принесла? Я Принесла хлопцам покийошку. Гей, гей, хлопцам покийошку, хлопцам покийошку, дівкам повиношку. Гей, гей, Ты завёз мяне далёка за круты горышчы ляса. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Сам полюбіў сабе другую, да кого я прыхілюся. Як мы любілі з табою, з табою. Ой, ты каліна. Тым часам у старажытнай лошыцкай сядзібе ў Мінску дзяўчаты зладзілі абавязковае абрадавае дзеянне, развесілі на дрэвах папяровых птушак. Птушкі ўвогуле сімвал гукання вясны. Каб яны хутчэй прыляцелі, іх імкнуцца вешаць на самыя высокія галінкі, бліжэй да сонейка. Ehi bella, vieni qua. Siediti con me e andiamo a casa mia. Катя, у тебя второй и третий куплет. Вот сразу после того, как Денис прочитал рэп свой итальянский, ты вступаешь. Як жа магу з табой садзіцца я, калі я татку не дзякавала. Да, вот так будет красиво. Давай еще раз пропишем этот куплетик. Да, давайте. Да, поняла. А мы тым часам выпраўляемся на Гродзеншчыну у Ходраўцы Лідскага раёна. Перад тым, як выйсці на ўзгорак за вёску, святочнае шэсце рушыць уздоўж вуліцы, развешваючы сакральныя фігуркі тых самых птушак на дрэвах. А пасля іх падкідваюць на посцілцы ў гору як мага вышэй, каб сапраўдныя птушкі хутчэй вярнуліся з выраю. Святи, святи, сонейка, каб нам было тепленько, под хаткою сидячи, лусту хлеба держачи. Ай, люли, люли, люленьки, люли. Жавороночки, прилетите, теплолетенько принесите, а зимочку приберите, бо зимочка надоела, нам хлебушек переела. Благослови, Боже, на взгорочку сесці, вясну загукаці. Благословите старые деды, весну красну погукати, теплого лета дождати. Дай же, Боже, что лето, то гэта. Приспари, Боже, хлеба соли на долгий век. Роди, Боже, на камени и под каменем. Шалком лен. Благослови, мати, весну красну пети, на тихое лето, на буйное жито. Мы посадим грушку, усе, нехай наша грушка расте, расте, расте грушка, вот такой ширине, расте грушка, вот такой ширине. Вяртаемся з навінаў сюды, ў сталічную студыю. Мы з вамі агульнымі намаганнямі набліжалі надыход цяпла. А тут тым часам кіпела работа па стварэнні новага сучаснага аздаблення для народнай песні. Давайте пацікавімся працэсам. Леня, вот этот кусочек после Катиных слов «Дзякуй табе, татка, дзякуй табе». И там вот эти четыре такта ты проиграй, пожалуйста. Да, на мой взгляд, отлично. Как гитарист гитаристу круто. Вясну мы пагукалі, і даўнішняя народная песня таксама за гэты час набыла новае аблічча. Мы ацэнім «Садзіся, дзеўка, на воз да мяне» у выкананні Да Вінчы. Аднак спярша паслухаем для параўнання яе арыгінальную версію. Я ж сёння мушу развітацца, сустрэнемся праз тыдзень, каб разам накіравацца ў Полацкі раён. Далучымся там да валачобнікаў. Так што я вас чакаю. Садзіся, дзеўка, на воз за мяне, нічога не паможа тваё плаканне. Стаяць коні падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаяць коні падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Як жа ж магу з табой садзіцца я, калі я татку не дзякавала? Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою, гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою, гладка, болей не будзе. Як жа ж магу з табой садзіцца я, калі я мамкі не дзякавала? Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой, лагодна, болей не будзе. Добрыя людзі, слухайце мяне, з гэтай дзяўчынай шчасце не міне. Будзе жыць з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Будзе жыць з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Стаяць коні падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаяць коні падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Эй! Садзіся, дзеўка, на воз да мяне, нічога не паможа тваё плаканне. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Садзіся хутчэй. Ehi Bella, vieni qua, siediti con me e andiamo a casa mia. Non piangere, ti prego, voglio sposarti. Як жа магу з табой садзіцца я, калі я татку не дзякавала? Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, татка, дзякуй. Як жа магу з табой садзіцца я, калі я мамцы не дзякавала? Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой лагодна, болей не будзе. Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой лагодна, болей не будзе. Добрыя людзі, слухайце мяне, з гэтай дзяўчынай шчасце не міне. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Будзе жыць ён з ёю спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Лепей не будзе.